ввогуле, што б не адбывалася у Амерыцы, мы павінны заўсёды думаць аб тым, які гэта будзе вынік мець для Беларусі. Бо Амерыка такая краіна, ад якой шмат залежыць. І удзельнічаючы і ў кампаніях выбарчых в Амерыцы, ўсё, мы павінны з павагай ставіцца да того выбара, які зрабілі амерыканцы. Можа быць, некаму не падабаецца нейкі прэзідэнт, але яго выбралі, і трэба улічваць гэты выбар. Таму што так, як будзе да нас ставіцца Амерыка, у значнай ступені залежыць і наша незалежнасць, і наше дачыненне. Прывяду такі прыклад. Уявіце, што сёння падае Амерыка, што-нибудь здарыцца, нейкая катастрофа. Ну, выбралі нешта такое, ну, распадаецца Амерыка. Пайшла на низ, даляр пашоў на низ. І гэта імгненна адбудзецца. Заўтра будзе акупацыя Беларусі. Заўтра ў Мінску будзе Москва. І ніхто нічого не скажа. І ніхто не заступіцца. Вось гэта трэба ўлічваць, што фактор дэмакратычнай Амерыкі, што б тут не было, што б тут не рабілася, які б тут праблемы не ўзнікалі, а гэта краіна, якая 200 гадоў стаіць на сваёй канстытуцыі, на выбарчай сістэме, гэта краіна дэмакратыі, краіна, якая многім дапамагае ў тым ліку, і тут вы ведаеце, што адбываецца. Таму гэта краіна, якая трымае пэўную стабільнасць у свеце. І мы, беларусы, павінны гэта разумець, што мы павінны ўспрымаць Амерыку ў цэлым як краіну, ўспрымаць іхны выбар. Калі б выбралі Хіляры Клінтон, мы павінны гэта былі б успрыняць таксама як дадзенасць, гэта выбар амерыканскага народа, ўсё, і успрымаць гэта лаяльна. Чаму я з этого пачаў гаварыць? Таму што страсці былі такія, што падзялілі шмат людзей. І вось цяпер, калі ўжо гэтыя выбары прайшлі, то, я думаю, што пройдзе час, калі амерыканцы супакояцца, але мы павінны гэта разумець, што мы павінны любы амерыканскі дэмакратычны выбар успрымаць станоўча, лаяльна, таму што мы зацікаўлены, каб Амерыка была, каб гэтая краіна існавала, гэта корань стабільнасці ў свеце. І гэта, у прынцыпе, нашая абарона. Бо вспомніце, што было ў 94-м годзе. Адразу, калі адбыліся выбары, вся Еўропа, ўсё ўспрымалі Лукашэнку, што это не ведалі, што это такое, што будзе. І толькі потым, калі прайшло ўжо пэўны перыяд часу, калі пачалі знікаць людзі, калі пачалося ўсё, толькі тады першыя, хто падняў голас у карысць беларускай дэмакратыі і супраць этого рэжыму, это Амерыка, это прэзідэнт Клінтон, это ён. І, дарэчы, з усіх прэзідэнтаў Клінтон гэта найбольш быў такі прыхільны да Беларусі. У Беларусі былі два прэзідэнты з візітам, это Рычард Ніксон і Клінтон. Таму гэта вельмі такі факт істотны для нашага разумення, каб не ўпадаць у нейкія, так сказаць, канфлікты, якія характэрныя для Амерыкі, не могуць канфліктаваць. А мы павінны гэта успрымаць з пункту гледжання лаяльнасці нашай да гэтай краіны. Бо гэта краіна, власна кажучы, яна трымае Еўропу, трымае НАТО, трымае ўсё. Ды каб не гэта краіна, то другая сусветная вайна кончылася зусім не так, як яна кончылася. Зусім. І гэта трэба ўлічваць. Ну, а цяпер я перайду да таго, што адбывалася, і вы былі самі сведкамі. Тут узнікла такая у Амерыцы сітуацыя, што у сувязі з перамогай Абамы многие уже профессоры, либералы уже писали, что все, уже либеральная демократия перемогла
канчаткова і ва ўсім свеце. І вы, жывучы в Амерыцы, таксама бачылі, што практычна бальшыня амерыканцаў, яны у пэўных варыянтах адчувалі сябе як меншасць. Можа, і у вас было такое адчуванне. Таму што паліткарэктнасць вам, як кажуць, забараняла. Нават вы не можете сказаць слова «чорнае», павінны казаць «афраамерыканец», таму што вам могуць прад'явіць прэтэнзіі. Хаця ў гэтым няма ніякой знявагі. Людзі гавораць, так сказаць, сваёй мовай. Вы таксама ведаеце, якія сітуацыі ўзнікаюць з меншынямі рознымі, якіх розная там арыентацыя, сексуальная і так далей. І бачыце, што бальшыня фактычна знаходзіцца пад дыктатам меншыні. Ёсць такія вобласці, дзе проста чалавек, бачачы, маючы рацыю, не хоча улазіць, таму што ў яго будуць непрыемнасці. Фактаў ёсць шмат, і хто гэтым цікавіцца больш шчыльна, гэта ведае, як адбываецца прыём на працу, якія ёсць тут судовыя працэсы. Гэта вы чытаеце самі ў газетах. І бачыце, што гэта з'ява, ў прынцыпе, ненармальная. Таму што не можа быць дно верхам, а павінна быць тое, што добрае, тое добрае, што дрэнна, тое дрэннае. Перш, што чалавек павінен навучыцца адрозніваць добро ад зла. Гэта ўсё у Амерыцы відавочна, ў Еўропе гэта ўжо мае свае вынікі, але пра Еўропу мы гаварыць не будзем, а будзем гаварыць, што адбываецца ў Амерыцы. І вось гэтыя выбары, якія пачаліся, яны гэтае ўсё пытанне, як бы, яно, можа, так не надта вынікала ў палеміцы, але яно было у сведомасці, яно было ў разуменні грамадства. Гэта адчувалася. І калі пачаліся гэтыя выбары, то дэмакраты, это спадарня Клінтон, яна фактычна падтрымлівала ўсю вось гэтую ліберальную пазіцыю і палітыкі Абамы, і ўсю вось все гэтыя падыходы. Людзі на бытавым узроўні і не толькі успрымаюць вось гэтыя з'явы як праявы пэўнай дэмакратыі, як праявы адносіны да меншыняў, што эта дэмакратыя вымагае такія дачыненні. Але людзі многія не заўважаюць, што фактычна гэтыя меншыні, яны стварылі сваю ідэалогію. Гомосексуализм – это уже не збачэнство, это не нечто, так сказать, не некая ориентация, это идеология. Это идеология. Идеология меншыні, якая хоча дыктаваць свае умовы бальшыні. І гэты дыктат адбываецца ў розных варыяцыях. Ён яшчэ не вымкнуў, дзе, як кажуць, адкрыта это адбываецца, але ён пастаянна прысутнічае ці ў судовых працэсах, ці ў нейкіх пытаннях там дазволу шлюбаў, ці як павёў сябе федэральны суд. Вы ведаеце, была парушана Канстытуцыя. Была парушана Канстытуцыя Злучаных Штатаў. Таму што гэта лоббі, вот гэта ідэалогія, яно дзейнічала настолькі нахабна, моцна і з такім прэсам, што мы змусілі прыняць гэты закон. І гэта радавыя амерыканцы гэта бачаць. І мы гэта бачым усё. І становішча такое, што з гэтым нічого не можна зрабіць. Вот так рухаецца дэмакратыя. І што гэта, што яны маюць правы, гэтак ёсць. Гэтак так. Але ж, вы разумееце, ёсць жа пэўны парадак у свеце. Ёсць жа пэўны парадак у свеце. Ёсць жа пэўная адказнасць і ў асобы, і ў групы, якая кіруе дзяржавай. І вось не буду ўжо падрабязна ўваходзіць усю гэту сістэму, я толькі намеціў, вы гэта разумееце. І вось калі пачаліся гэтыя выбары, то гэтае пытанне, яно не вымкнула адкрыта, але яно было. Яно было.
И, может быть, и оно прошло, когда, скажем, демократы, республиканцы выставили кандидатуру, ну, такого кандидата, как Маккейн. Человек разумный, авторитетный, политик, умеет себя тримать и все. Ну, это безумовно. Есть такие политики в Америке. То их оппоненты, они действуют совсем другим шляхом. Совсем другим шляхом. Потому что, ну, хто сочив за этой кампанией, то бачив, які були напади з боку демократов, кидали бутыльками, избивали, кидали там яєчні, чим хочеш. Это такое, как бы не улазить, это особливо у друг, там все, але это отбывается. И это такие, вельми такий подход эксцентричный, такий более клоунский, с жаданням, так сказать, заткнуть оппонента и так далее, не притримливаются неких таких, ну, принятых норм. И республиканцы тут проигрывают. Проигрывают, потому что это идет такая гульня на выборщиков, на такий эмоційний уровень. И он бывает довольно низкий, які это воспринимают. И под этим эмоциональным прессом, когда потом отбывается голосование, идут голосы. И вот что отбылось тут. И тут отбылось тут, у Америці, что сбоку республиканцев, в значной ступени насуперек многим республиканцам, появился эксцентрик, клоун. И он играл роль клоуна. Ексцентрик, який особливо не задумувався над словами, який резав правду матку відкрито, мог обозвати там, так сказать, ну, не то, что ненормативные, але такими словами, якими уживали. Так, и говорил то, что есть, что притом у такой, ну, лапидарной форме, что у всех нелегалов он выселит, там, исламистов, там, это побудує стяну там, с Мексикой, это зробить так, это отменить этот закон Обама-Кер, все. И что отрымалось, что он такими вот грубыми, такими простыми, лапидарными словами говорил то, что фактично думали вот эти середние американцы. И уже потом, уже когда это почалося, тогда уже аналитики, не все, але частка аналитиков зауважила эту ситуацию, что фактично это не проблема этого Трампа, это проблема электората. И он отчув вось стан электората, яким знаходився. І у Америці, ну, лічили где-то процентов 15 ніколи не голосовали. Не ходили ни на які вибори, не вірили ні в що, бачать, що все это так. І вот этот электорат теперь почув Трампа, он решил, что ну вот, это уже наш человек, что этому треба все это расчистить, этой аудиовой конюшни. И они его подтримали, они пошли на выборы фактично. Вот. Гэты фактор вельмі істотны у тым сэнсе, чаму появилася такая рэзкая ситуация и якая была тактика. Вы ж поглядите, что говорил Трамп, про якія он говорил проблемы своей лапидарной мовы. И он говорил про проблемы Америки, периодично по пунктам. Говорил про вельмі такие проблемы, якія у гэтым звычайным ад жыцці довыбарным лічылася падымаць непаліткарэктна. И он эту политкорректность откинул, а он говорил то, что уже залезло в печенки кожному. Что, як поводили себя демократы? Они скировали всю свою пропаганду, показать, який Трамп сукин сын, який он дрянь, який он гад, який он и зробили из его демоничный образ некого варіанта, некого хама, некого придурка, який там хапає женщин за те самое, за что попало, все, ну и так далее. Ну, появилось, як помните, про Клинтона, все, появились одразу 15 нашли теток там по 70 годов, и они вспомнили, что 40 годов назад он их там копал за непотребное место, и они теперь обурились. Вот. Ясно, что ягодники, особливо, коли им дозволяют, что будут робить, что хочешь. Вот. Так вот, ситуация такая, что эта вся пропаганда, яка стояла за Клинтона, сконцентрировалась утопить Трампа, показать что-то особо никчемное, что он не может быть президентом,
что он ничего не варты, что он грубиян, что он никогда не был политиком, что он, ну и все, и так далее. И тут, коли говорить тактично, это, конечно, с пункту гледжання от політичної тактики, это грубейшая помилка. Вот. І нічого эта тактика не допомогла. Але громадство не только американское, але сусветное, потому что эта пропаганда практически, ну теперь же свет уже стал огульным, оно шло по всем свете. Весь этот либерализм поднялся и у Европе, всюди читали про этого Трампа. И подрихтовано громадство было то, что это иде такий вот никчемный человек, что он просто не может быть президентом. А коли он станет президентом, то будет конец света. Так и писали, будет Армагеддон, будет апокалипсис. Так писал либеральный друг. Вот як подрихтовали до этого всего. И что цікаве, что отбылося, конечно, все наоборот. Все отбылося наоборот. И зараз, значит, громадство, якое эмоційно усприйняло ось гэтую пропаганду супроть Трампа, і оно у некой прострации. Я не разумею, а что же отбылося. Может, правда, уже конец света был. Вот сила этой пропаганды, бачення, что оно может зробити з людьми. На самой справе, одразу Трамп еще летом, коли хто назирав, як тільки він вийшов зі своєї програми, він отримав велику перевагу. Його одразу підтримали. Одразу. І от тільки тоді вже, коли спохопилася демократична вся партія, коаліція, тільки тоді, коли вони почали топити Трампа, тоді вже він припинився, і вже тоді Клінтон мала, ну, вона завжди там 5, 7, 10% завжди у її було болі, коли цьому вірять, коли це були докладні лічби. І от чому так резко отрималося, чому була така ненависть, яка продовжується зараз? Тому що це було сутикнення ідеології. Это не просто была борьба за владу. Это была вот тая леволиберальная идеология, которая бачит свой свет зовсім по-другому. Это те люди, які зараз вот эта молодь, школьники выступают, Трамп не наш президент, вони ще і на вибори не ходять, але спиняють занятки в школах, и этих детей отправляют, потому что школы, профессура, многие университеты, они уже под керівництвом вот этих людей. Под керівництвом этих они вельми солидарны. И характерность, что это как все было, как была полная свобода, что хочу, то я роблю, приблизно так, ось, как это все было забезпечено, и как не иметь никакой отказности. Бо коли этих людей, это я несколько разов, я проглядаю это все, что там отбывается, что трапляю на YouTube, что на телебаченні, то несколько разов было такое, задають питання, чому ви, супроть чого ви, вже ж вибрали президента, все ж законно, а нам наплевать. Трамп не наш президент. Такого в Америці ще не було. Тому що це все ж таки, як раніше, все ж таки, ну, як було розуміння, що є Америка, один і дом, і треба поважати. Що тепер відбувається таке, що, а ми не хочемо нічого признавати. Виховано ціле таке вот покоління, тому що це університети під впливом цієї професури. Ось, особливо Каліфорнія, там, Флорида, все, там де шмат насельництва. Ви ведаєте, які люди концентруються у Каліфорнії. І чому хочуть зробити штатом округ Колумбія. Так само, поглядите статистику, где что. Это все идея, вот такая идеологичная вот борьба, яка у Європи привела до того, що йде окупація Європи, і вони нічого не можуть зробити. Вони вже нічого не можуть зробити супроти цієї міграції. Тому що для того переможе арабська жінка. І вона переможе. І вони там, їх 5 мільйонів у Франції, і їх по 10 дітей.
А европейцы, белая, вот это, белая, так сказать, кость, они занимаются сексом, им детей не треба, и шлюбу не треба, и семьи не треба. И вот эта вся публика, она выступает супротив семьи, супротив семейных каштовностей, супротив, вот это вот. Вот такая справа. Так, Европа уже на коленях стоит. Там выходу пока что, может быть, я кажу, Бог жалится, но пока что там выходу нема. Там нема выходу. И американцы, які думають над гэтым, яны адчулі эту небяспеку ўсё. І нават радавыя людзі, якія просто, боже мой, достала гэтых Обамакер достал. Я просто вот в нашем Бруклине, там кожного это Обамакер, и меня в тем лику достал так само. Я жил без страховки. Я жил без страховки. И вот такая штука. Вот. И тому, вось гэтае, што адбылося тут, яно мае вот такія вынікі, што прапаганда была, зрабілі з этого Трампа такого страшного человека, а американцы его падтрымалі, он перамог, притым разгромным перамог. Бо 232 галасы у Клінтон і 290 у Трампа. А калі хто не цікавіўся, пацікавьцеся, американская выбарчая система – это гениальная система. Это просто гениально, 10 гадоў існуе. Она улічвае і агульнасць, і улічвае ўсе штаты, ўсё гэта сапраўды дэмакратычная система, што яе не перакуліш. Нават фальсіфікацыі, вот былі фальсіфікацыі, так? У агульным галасаванні, яны не паўплываюць, яны не перакуляць выбары, ўсё роўна. А яно так адбывалася, просто ніхто тым зараз не займаецца. Таких фактаў шмат праслізгвае, што нелегалы галасавалі, некалькі мільёнаў нелегалаў галасавалі, там мёртвыя душы галасавалі, ўсё. Зараз кажуць, можна, каб хто заняўся, потом можна было даказаць, але сэнсу ў гэтым ужо няма. І нават калі Клінтон атрымала больш, это не першая, так і пры Бушу такая самая сітуацыя, Гор жа атрымаў болей галасоў. Тады, у 2000 году, атрымаў болей галасоў, але па штатах якраз атрымаў больш галасоў Буш. Ён стаў прэзідэнтам. А гэтая калегія выбаршчыкаў, она ж таксама ўлічвае, як галасавалі штаты. І тут, калі у Каліфорніі там колькі мільёнаў людзей, а на Алясцы там толькі 3 чалавекі ідуць, але ўсё роўна гэта правы кожнага штата забяспечаны і кожнага выбаршчыка. І вось адбыўся такі разгромная перамога Трампа, і вот грамадства знаходзіцца ў такім стане, што яно не можа выйсці з гэтага ачмурэння выбарчага. І цяпер давайте звернемся увогуле да Трампа. Вот калі рэальна глядзець, якія могуць быць прэтэнзіі да этого чалавека? Што ён за сваё жыццё, скажем, дрэннае зрабіў? В турме ён не сядзеў. Так? Ён бізнес, яго бацька быў багаты, але не мільярдэр. Яму бацька, калі ён меў 15 гадоў, даў 1 мільён папробую ў бізнесе. Ён папробаваў, нешта там яго атрымалася. А потым на бізнес ён яму даў 14 мільёнаў. І вот з гэтых 14 мільёнаў Трамп пачаў ісці, і зараз у яго каля 4 мільярдаў, 3,7. Мільярдэр. Усе мы живем в этих трамповских домах, вы же бачите, что вот это в Америке такие люди, разумеется, такие люди поважаются, потому что все ж таки зрабіць такий бізнес, стать мільярдером, все это дурень не зробить. Это треба уметь до этого, жилку, уметь талент, уметь разумение, уметь контактовать с людьми, и все, это так. Потом, безумовно, што могуць прэтэнзіі, скажем, маральнага кшталту прыдзеліць яго 3 жонкі, скажем. Паглядзіце, трэцяе, это там Меланія, ўсё нармальнае у яго, дзеці, нармальная сям'я. Вот, можна, вся інфармацыя ідзе, нічога не могуць зачапіць, таму што там нармальна. Ад першай жонкі, значыць, так нават дачка выйшла замуж за такого Кушніра, і ён з Налагрудка наш. Нават тут ёсць нейкія сувязі. Потым паглядзіце праграму Трампа, што ён напісаў. Па пунктах.
Там нічога няма, што неразумнае, там усё разумна, там вельмі, асабліва па адукацыі, там просто цудоўна. Вот. Ён разбіраецца ў гэтых пытаннях, якія ён піша, і ён будзе гэта рабіць. А то, што ён гаварыў, скажем, наконт там сцяны і так далей, гэта не, ведаеце, што гэта можа быць, можа не быць. У прынцыпе, гэта можа быць, это можа ім даказаць, это не авантура. Мы ведаем, што адбываецца, скажем, у Еўропе. Дык маўчаць ужо 10 гадоў таму зроблена сцяна паміж Беларусі і Літвой. 3 метры плот жалезны. І ў развяз даў грошы, зрабілі. І страшныя рэчы, вёску напалам, я ж расказваў тут, што адбываецца, што там дзеці там асталіся, бацькі тут асталіся, яны не могуць прайсці праз гэты плот, а трэба вырабляць візу праз Вільню там і калі гэтак далей. На што рабілі гэты плот? Плот можна зрабіць, цяпер Латвія будзе рабіць плот. Это ўсё магчыма, это не такая праблема, інша справа, наколькі это эфектыўна, наколькі это патрэбна і гэтак далей. Таму нічога авантурнага тут няма. І не такі, ён ужо падлічыў, это 8 мільярдаў, скажем, калі на это пусціць. Это у амерыканскім бюджэце это зусім мала. Калі б толькі гэта было эфектыўна. Бо ёсць другія метады неяк з гэтым разабрацца і спыніць. Увогуле это цэлая праблема. Ці трэба, як кажуць, увогуле гэтых нелегалаў рушыць і гэтак далей. Так вот, калі вы паглядзіце на гэтыя яго пункты, на гэтую праграму, яна абсалютна рацыянальная. Абсолютно раціональна, там нічога нема такого, што і дэмакраты за гэта асабліва яго не крытыкуюць. Уся крытыка была толькі накіравана, каб яго неяк маральна прынізіць і паказаць, што ты чалавек не можа быць прэзідэнтам. Конечно, гэта, відаць, не ідэальны чалавек, мы бачым, як ён гаворыць, яго не хапае культуры, яго там лексіка, яго там усё. Гэта не значыць, што ён не можа быць прэзідэнтам і не можа, як кажуць, ажыццяўляць палітыку Амерыкі. Ён паказвае ўсё ж такі дастаткова такія рацыянальныя падходы. І вось такая гісторыя, якая здарылася, я хочу закончыць на тым, што мы не павінны уключацца ў гэтыя страсці, якія тут бушуюць, і нейкім чынам, скажем, я вельмі крытычна адношуся да Клінтон, да праграмы і ўсё, але паўтараю, калі б яе выбралі, трэба гэта было ўспрымаць лаяльна. Бо наша задача беларусаў паважаць выбары амерыканскага народа, не падтрымліваць тыя усякія, значыцца, часам вельмі неаб'ектыўныя ацэнкі, якія яны у часе барацьбы адзін аднаму гавораць. Але мы ведаем, што Амерыка была і будзе. Дэмакратыя стаіць моцна, законы іхныя стаяць моцна. І для нас вельмі важна, каб гэтая Амерыка квітнела і каб мы у выпадку неабходнасці мелі б магчымасць абаперціся на гэтую Амерыку. Амерыка шмат каму дапамагала, і мы, беларусы, павінны таксама быць гэтым удзячнымі. Таму я і так заклікаю, што адносіцца да гэтага трэба не з пункту гледжання страсцяў, якія тут разгараюцца паміж рознымі палітычнымі групамі, а з пункту гледжання нашых лаяльных адносін да гэтай краіны, да гэтага выбару, маючы на ўвазе нашу краіну Беларусь. Таму што для нас вельмі важна дапамога Амерыкі, вельмі важна, каб яна была, каб тут выконваліся законы, былі прэзідэнты, і гэтая краіна развівалася. Вот такі б наш павінен быў бы быць падыход да амерыканскіх выбараў, якія тут адбыліся, бо яны вельмі тут страсцяў было шмат. І якія будуць. Таму што Амерыка такая краіна. Тут шмат ёсць зараз, мы бачым такіх негатыўных з'яў, але яшчэ болей ёсць таго, чаму можна павучыцца. І, конечно, гэта трошки ўжо так праход у другую тэму, але я гэты тэзіс скажу. Тое, што зараз адбываецца і ў Еўропе, і ў Амерыцы,
Гэта ёсць не проста развіццё пэўнага узроўню культуры, дэмакратыі у сувязі з новай інфармацыяй, таму што трэба сказаць, што новая інфармацыя, інтэрнэт змяніў свет. Вельмі свет сапраўды стаў адзіным. І інтэрнэт даў магчымасць людзям, якіх ніхто ніколі не чуў, карацей кажучы, разнай дну, грязі вылезці наверх. Вот эта глобальная система дала им магчымасць быць наверсе, камунікавацца. До інтэрнэта гэтага не было. Не было гэтага. Яны былі, але салідарнасці, кантакту, ўздзеяння на ўвесь свет не было. Інтэрнэт даў гэтую магчымасць, і палітычныя сістэмы гэта адчуваюць, культура гэта адчувае. Але справа не толькі ў гэтым, не толькі ў тым, што адбываецца глобалізацыя і мяняецца свет. Мой погляд такі, што адбываецца глыбокі сістэмны крызіс дэмакратыі. Вось што адбываецца. І левы лібералізм гэта і ёсць прыкмета вось гэтай стадыі распаду дэмакратыі. Вы, хто гэтым цікавіцца, вы ведаеце, што дэмакратыя гэта сістэма, якая прыводзіць да знішчэння грамадства і дзяржавы. Это яшчэ Арыстоцель вельмі дакладна разгледзеў гэта. Дэмакратыя дае магчымасць развіцца чалавеку, індывідуальнасці, дае яму свабоду. Это сила яе унутраная реализуется, дае вялікі штуршок для развіцця грамадства, для прагрэсу. Але вечна нічого не бывае. Але потым дэмакратыя перажывае этот перыяд крызіса, калі выграбаецца знізу, выграбаецца тое, што хоча паразітировать і ўплываць на гэтае грамадства. І фактычна выграбаюцца тыя людзі, якія ўжо не маюць дзяржаватворнай функцыі, а паводзяць себе просто як паразіты, як прыстасаванцы. На ўзроўні Амерыкі гэта вельмі добра відаць. Вельмі хорошая сацыяльная сістэма. Няма нідзе ў свеце такой сацыяльнай сістэмы, як у Амерыцы. І выпадкова простыя людзі кажуць, што ў Амерыцы трэба быць альбо вельмі багатым, альбо вельмі бедным. Бо ўсё на сярэдняга амерыканца. Але ж вы паглядзіце, што дала гэтая сістэма. Мільёны паразітаў. Это ж просто мільёны жывуць на вэлфары. Здаровыя, згодныя да працы. Разумееце, што адбываецца? А ж дэмакратыя дала, яна дала такія магчымасці ісці насустрач людзям ісці. І гэта ўсё, это добрая сістэма, але яна прыводзіць да самазнішчэння. І мы перажываем такі працэс у свеце зараз. Дэмакратыя прыйшла да глобальнага крызісу. Глобального кризису. Вось у Рыме была аналагічная сістэма. Рым меў цэлую катэгорыю людзей, якія нідзе не працавалі, нічога, а просто іх утрымлівала дзяржава. Это люмпен, так званый. Люмпен — это лахманы, это абарванцы. Вот. Іх было вельмі шмат у Рыме. Іх было настолькі шмат, што імператары вымушаны былі прыслухоўвацца, таму што яны там маглі той Рым разнесці на часткі. Вот эта люмпанізацыя, гэта людзі, якія толькі дай хлеба і відовішча, якія толькі бралі, яны нічого не давалі, яны не здольны былі нічога рабіць і не хацелі рабіць. І калі даходзіла да поўнага, так сказаць, маразму, што адбывалася ў Рыме? У Рыме адбываўся пераварот, пачыналася дыктатура, прыходзіў які-небудзь імператор Сула, ці што, вешаў, прыбіваў на крыжы там тысячы гэтых самых, і наводзіў парадак, утапіўшы ўсе ў крыві. Але дыктатура яшчэ горай. Праз нейкі час знішчалі этого тырана, адбывалася паўстанне і вярталася назад дэмакратыя. І так Рым доўгі час існаваў. Вот. Так вот, гэта ўсё, што ўжо было, тут нічого новага, толькі просто это было ў новых умовах. І вось я закрануў гэтую тэму крызіса дэмакратыі,
Бо гэта вельмі сур'ёзная тэма, яна просто глобальна датыкае кожнага грамадства. У нас у Беларусі вы бачыце ніякой дэмакратыі, кажуць, там няма, там аўтарытарызм, дыктатура, вы бачыце, што адбываецца. І тым не менш усе вось гэтыя антыкультурныя з'явы, усе гэтыя інвектывы з крызіса еўрапейскай дэмакратыі, яны ў нас ёсць. Яны ў нас ёсць. Хаця сістэма зусім другая. І тым палітыкам, якія здольны будуць думаць аб дзяржаве, аб грамадстве, ўсё гэта трэба улічваць. А улічыце, што вось гэты крызіс, ён выкідвае на паверхню шмат людзей, якія не думаюць пра будучыню дзяржавы, не думаюць пра грамадства, не з'яўляюцца патрыётамі, а лезуць у палітыку, каб скарыстаць дзеля свайго багачэння, дзеля сваіх інтарэсаў. Вот чему коррупция стала глобальной. Европа погрызае коррупцию. А в Америке колькі коррупции? Я уже не кажу про Россию и про все. Политика стала приватной справой. Не державной справой, а люди идут, криминал пошел в политику. Это все проявы кризиса демократии, вот этой системы, які